Написано, что мы в эфире. Вообще какой-то капец. Написано 6 секунд, мы в эфире. Я просто вообще в шоке. Где мы в эфире? В каком? Да это просто какой-то капец. Не понимаю. З другими тогда долучал других. А? Может, может давай заново посылку и Так, все бля, да остальное. просто непонятно, почему так. Почему так? Непонятно. Мы в прямом эфире. Где мы идем? Я вообще не понимаю, что происходит, О, блин. пошло. Пошло, А, реально пошло. да? Мяне Точно? пайшло. Ну, я цябе бачу зараз, але мяне няма. Окей. Сейчас я тебя, подожди. Понятно. Ага. Все, зараз все зробимо. Добрый вечер, поважаныя сябры. Вы глядзіце, як заўсёды, пятніца, Дыяспара Лайв. Зараз пачнем. Не ой, гэта тэхніка. Ёкарны бабай. Так, вот так. Окей. Сейчас, поважаныя сябры, сорі за заминочку. Так, ну что, все, поехали. Отлично. Не бачу. Да гэтых пор. Все, все, О, все. Мы о, уже зліўся. так. Мы уже у эфиры. Как там нас? Ага, все есть. Паважанае гаспадарства. Значыцца, сёння гость дыаспары Лайф, беларус Святаслав Мілікоўскі. Здароў, Святаслав. Прывітанне ўсе, прывітанне шаноўныя беларусы, з Так, Вільні, слава всім, хто мяне ведае. слава всім, хто цябе ведае. Слухай, я просто пару слоў скажу, чаму у мяне ўзнік да цябе інтарэс, ну такі падвышаны. На мітынгу ў Вільні, калі прыехаў Сярожа Ціхановскі з турмы, ты крычаў ганьба Ціхановскім. Вось, про тебя написали СМИ, вось. Там была, наколькі я памятаю, нейкая паліцыя, тебя там увялі, але чаго не было, табе не прадаставілі слова, каб ты распавёў пра свой учынак. Ну, чаму ты так зрабіў? Што гэта было? Што это эмоцыя? Гэта нейкія там, магчыма, асабістыя стасункі там з Ціхановскай, з Ціхановскім. Вось. Ну і сёння я вось запрасіл цябе на праграму. Я думаю, што таксама ёсць людзі, которым заўсёды будзе паслухаць беларуса, і прычым беларуса, які, ну скажем так, зрабіў пэўны учынак. Вось, каб даведацца, хто ты гэткі і куды ты ідзеш. Так што ты зрабіў тады на гэтым мітынгу? Навошта ты гэта? Што гэта ўвогуле было? Што гэта было ўвогуле? Так. Слухай, ну я попал на гэты мітынг выпадкова насамрэч, таму што Сергеем Ціхановскім тады выпусцілі яшчэ людзей. Хтосьці з гэтых людзей, ну не ведаю, мабыць, не буду называць прозвішча, імя. Адзін з гэтых людзей быў на замку ў Вільнюсе. Замак гэта шэлтэр ад дапамогі Наталі Калегавай. Святаслав, я дзіка выбачаюся, але ну как бы пытанне, навошта ты гэта зрабіў? Ну, то бок, вось у гэтым я ведаю, што ты любіш Калегаву, мы пазней пра яе пагаворым. Ну, навошта? Вось гэта цікава. Выпадкова ты там апынуўся, не выпадкова. Понятно, Ну, выпадкова. я зрабіў на эмоцыях, карацей кажучы, таму што я глядзеў трансляцыю гэтага мітынга, я быў на працы, я глядзеў трансляцыю, і з кожнай мінутай гэтай трансляцыі у мяне абурэнне, возмущение, яно ўсё больш і больш і больш. Я ўжо
ну, не ведаў, як мне паехаць і сказаць, ну, тое, што я думаю, і што думаюць шмат якія беларусы. Окей, Я думаю, што а ў чым, чаму ты абурыўся? Што яны такое казалі? Звычайныя як бы рэчы, ну, па-мойму, нічога там сверх. ну так, але ж гэта гадамі ўжо працягваецца такое звычайныя рэчы. Святлана, самая лепшая, гэта наш лідар, мы вас віншуем, якая вы добрая, ўсё добра, мы вас падтрымліваем. А на самой рэч там было на гэтым мітынгу беларусаў, ну, звычайных вось простых людзей амаль што не было. Гэта нікому не было інтарэсна. А сабраліся там, ну, нейкія журналісты, в асноўным журналісты, там чалавек 20, ну і нейкія там, хто пры штабе там, хто все там арганізоўваў гэты гук там. Одни и те же лица, твары там сабраліся, і таму ну, мяне як туды правяло, ну, такі выпадак, ведаеш, ну, ніхто мяне з работы, конечно, не адпускаў, вось, але так выпадкова попросили поехать на мойку, машину отогнать. Ну, я на эту машину сел и поехал не на мойку, а на гэты мітынг. Я шоу, поставил центры там, ведаю, где ставить машину, каб не дали штраф за парковку неправильную. Поставил гэта месцы, пешком туды зайшоў і прыйшоў як раз у той час, калі быў там ну, свабодны вольны мікрафон. І стаў ўжо на сцэне каля гэтага мікрафона. Ну і мяне там все ведаюць, хто там быў, і тая ж Святлана мяне ведаюць асабіста. Вось, таму што я не першы раз ей порчу яе гэтай шоу. Вось, і ніхто мне ўжо нічога, ну, не змог сказаць. Ну, хочаш вольны мікрафон, ну, кажы тады. І там адна жанчына, яе была чарга выступаць, але ж я прасіўся, кажу, мне там трэба на работу звярнуцца, вось, мне трэба вось сказаць, што я думаю, і паехаць обратно на працу. Ну і вось, я сказаў тое, што я і думаю, што гэтыя людзі, яны саромяць увесь наш супраціў, гэта наш сорам, што яны дыскрэдытавалі ўсё, што можна, што яны макляры, жулікі, яны не выяўляюць беларусаў, яны проста, ну, марыянеткі ў чужых руках. І, ну, гэта я не казаў. А ў чыіх руках яны марыянеткі? Сэнс у тых руках, хто плаціць ім грошы, беларусы ж ім грошы не плацяць. Ну, то бок ты маеш пад увагай донараў, хто ім плаціць? Не, так слухай, мне просто як бы, як табе сказаць, цікава, навошта у такой как бы форме грубай, разумееш, то бок можна ж было тое самае, але сказаць інтэлігентна, в плане паставіць пытанне, і ты ж разумееш, што людзі гэта лепш успрымаюць. Я разумею, так, але ж там, па-першае, што ніколі табе інтэлігентна ніхто не даст нідзе высказацца, і калі з'яўляецца такі шанец высказацца цябе, то ты павінен вельмі кратка казаць. Вось. І я пачаў насамрэч інтэлігентна там. Калі паглядзець запіс усю, яна там ёсць на некаторых YouTube-каналах, на канале Соты, тэлеграм-канале, ёсць частка гэтага відэа. І я пачаў інтэлігентна, хто я такі, што вось я такі Святаслав Мелікоўскі, што я экс-каардынатар па Фрунзькаму раёну горада Мінска, што я вось 20-го года пераехаў з сям'ёй у Літву, тут жыву ўжо колькі год. Вось, што ты, Сергей, вось прыехаў, ты пачаў адразу нейкія мітынгі правадзіць, ты з беларусамі не сустрэўся, не запытаў беларусаў, што яны думаюць пра весь гэты час, пра працу Святланы, пра весь гэты час, што яны рабілі. Ты з літоўцамі не сустрэўся,
з людзьмі простымі, не пачуў, як яны адносяцца да гэтай Святланы, да ўсяго гэтага руху, і адразу пачаў нейкія мітынгі, нейкія громкія словы, і ён пры мне, калі я ўжо стаяў, чакаў гэты мікрафон свайго слова, ён пры мне там казаў, што мы там нанясем удары по Ну, да, по Лукашэнке, лукашызму. Ну, дзякуй Богу, што ён яго не што мы нанес, не сабралі яму што грошаў. мы што мы разам з літоўцамі, з палякамі пойдзем на Смаленск. Ён казаў на гэтым мітынгі. І для мяне, ну, мяне гэта яшчэ больш узбурыла, таму што ўжо ідзе адна вайна, і ён тут прыехаў, толькі асвабадзіўся, не успеў там, ну, нават там разузнаць, што да чаго, а ўжо нейкія толкае, ну, і ён нейкі заражаны. То есть я ўжо для сябе пасля таго, как я паразмаўляў з тымі людзьмі, хто асвабадзіўся разам з ім, я для сябе прыйшоў да такой высновы, што гэта такі дэсант, ужо заражаны, якія будуць правакаваць, якія будуць тут рабіць сітуацыю, каб у саюзнага государства России и Беларуси был повод ну, нейкую агрэсію у адносінах да Літвы произвести, ведаеш. Ось. І я ўжо такія выказвання ўспрымаў не просто як дурасць нейкую, а як ужо загатоўленыя такія фразы, каб даць падставіны для агрэсіі. Так, слухай, ну ты лічыш, што ты дабіўся сваёй мэты ў той раз? Таму што я вось табе скажу шчыра, ну, на мой погляд, гэта выглядала не вельмі айс, таму што гэта было падобна, што чалавек прыйшоў і спецыяльна там хутка там выказаўся ганьба, ганьба. Ну, я сур'ёзна кажу, то бок, ну, вось, напрыклад, для кароценькага параўнання, я, напрыклад, вельмі там падтрымліваю Скінзерава, который учора глядзеў ты кота, был там стрым, как ён размаўляў з прадстаўнікамі офіса. Ну, он размаўляў вельмі груба, і гэта яго права. Ён такі чалавек такога тэмперамента, але я лічу, што яно з шырокай колі просто не даходзіць. І так выглядала, вот яны сказалі, это КДБшник, он на КДБ работает, да? Ну, и люди, которые не в теме, я-то как бы ведаю, что яны всех в КДБшники записываюсь, яны так и могли подумать. Я тебе реально кажу, что так вось выглядала. То бок, лепей было... На мяне таксама. Я прыйшоў, калі была во дворце каралей у Вільні прэзентацыя кніга аб Ціхановскай, што яна ўжо такая вялікая, пра яе кнігу напісалі нават. Там нейкі там італьянец, хто там дзед нейкі. Вось. І я тады ўжо прыйшоў, там вялікія зала, паслы, сурдапераклад, там цэлыя такія прадстаўнікі сядзяць, гэтых еўрапейцаў. І я кажу, пытаю яе: Святлана, вось вы кажаце, мірна, трэба змагацца з Лукашэнкай мірна. А ці ёсць нейкія мірныя шагі, типа, але інструменты нейкія, каб вас смясціць з вашай пасады і выбраць новага лідара дэмакратычных сіл Беларусі. Яна мне пры ўсіх, ну, калі без мубашкі кажа, без падрыхтоўкі, тады кажа, як думаю, ведаеш. І яна мне пры ўсіх гэтых еўрапейцах кажа, што не, такіх інструментаў няма, што я буду лідарам беларускай гэтай апазіцыі, пакуль існуе Лукашенко. Ну, яны ўсе пераглядзеліся, пакруцілі там пальцам у віска, як заўсёды. І, ну, гэта было вельмі вялізнае, ну, вельмі такое добрае пытанне. Ёсць відэа гэтага. У мяне яшчэ ёсць, яно ёсць. Не, ну так слухай, давай все ж таки с этим пытанием скончым, потому что я хотел пачуць твою кропку гледжання,
твою мэту, твой матыў, навошта ты гэта зрабіў. І для гэтага я з гэтага распачаў як бы размову. Ты дасягнуў сваёй мэты, усё нармальна. Я досягнул своей мэты, потому что картинка была такая, что стоит Тихановская с Сергеем на сцене каля микрофонов, и люди у их бок кричать «ганьба». Вот такая картинку я такую зрабіў. Гэта быў ну, ўжо астатні удар по іх рэпутацыі, і потым як яны выклікалі потым паліцыю, мяне ўвялі. Гэта было ўжо ну, тое ж самае, што ў Беларусі, што ўсім людзям, якія нешта имеюць кропку гледжання, якая не супадае з афіцыйнай, гэта ўсё ворагі. І тут таксама такое адбылося, і ўсе гэта ўвідзелі, што гэтая Ціхановская са сваёй шайкай робіць з беларусамі тое ж самае, што робіць Лукашенко ў Беларусі. А яна гэта ўжо робіць у Літве. І гэта вельмі паўсплывала, таму што хоць ніякія ні літоўскія, ні беларуская нават прапаганда пра гэта ніхто не напісаў. Вось, і нават потым яны абсуждалі, ці трэба са мной размаўляць ці не, і вырашылі, што не трэба. І Турамбекова кажа: не, мы трэба пра гэта забыць, хто ён такі. Але ж я не хто такі, а я быў самы успешны коаардынатар. Я больш за ўсіх здаў подпісаў. Мы да гэтага вернемся. 47 тысячаў я как бы памятаю. Я просто пачаў менавіта Так. з гэтага. Скажы, калі ласка, а чаму вось ты думаеш, чаму яны там же напісалі пра цябе, наша Знаце, Ніва Сергей, напісала, я і пра не тваё скотч. каардынатарства таксама. Чаму яны не даюць, Святаслав, чаму яны не даюць слова другому боку? Яны пра цябе напісалі, што там КДБшнік, што ты там прывялі скрыны, што ты ні ў якіх штабах бабарыкі не быў. Чаму яны не даюць слова людзям? Ну, Слухай, коротко. Коротко, тому что гэта проект спецслужб союзного государства. То есть ты думаешь, что Тихановский проект спецслужб союзная Я держава? ў гэтым упэўнены, і я маю доказы, і колькі ўжо рабілось даследаванняў, колькі ўжо расследаванняў, колькі ўжо на гэту тэму сказана і напісана, што ўжо аб гэтым можна казаць, ну, і не быць пры гэтым нейкім маргіналам ці канспіролагам там ці што. Не-не-не, Вось гэта пакуль што мы маргіналы. Ты ж павінен разумець, хто кажа дрэнна пра офіс, тыя маргіналы. Я сабе не лішу маргіналам. Не-не-не, так я тоже себя не лишу маргіналам, Святослав. Я тоже себя не лишу маргіналам. Простым чалавекам, які аддае адказ за тыя словы, якія кажа. І ну, я б так упэўнена не казаў бы, калі б я не быў гэтым уверен на 100%, што гэта ўсё было спланавана спецслужбамі саюзнага государства. Спачатку тут яе вывезлі, ну, спачатку з ёй дамовіліся. Гэта не тэма, ведаеш, пра гэта шмат людзей думаюць кожны па-свойму, шмат людзей таксама думаюць, што ўсё гэта было спланавана у той чи іншай ступені па розных гэтых, да, то бок пра гэта шмат чаго сказана, но сёння ты з'яўляешься як бы мэтай ну, размовы, і ты цікавы, понимаешь? Потому что пра Ціхановскую, ну што мы будем пра яе казаць, правильно? Вось я за сябе скажу, што я так як я у 20-м годзе уступіў гэтую палітыку, гэтую брудную справу, стаў у гэтым прымаць удзел. Чаму я прымаць удзел? Ну, у мяне былі і асабістыя матывы, і я разлічваў, што будзе такім чынам сацыяльны нейкі ліфт у мяне. І потым я глядзеў, што ўсё ідзе ну, вельмі дрэнна. Раскажы, калі ласка, пра асабістыя матывы і пра сацыяльны ліфт. На што ты разлічваў? Я разлічваў, што
праз гэтыя выбары я смогу прымаць удзел у кіраванні краіны, што я стану сам уладай у камандзе тых людзей, якіх я падтрымліваў. І ў гэтай камандзе мы будзем працаваць, каб прабіць Беларусь лепш. Ну, слухай, Вось гэта ты так мой далёка сацыяльны. заглядаў, слухай, ты такі амбітны чалавек, хацеў прыйсці ва ўладу разам, ну, з гэтай магчымасцю, з гэтымі людзьмі. Да, зараз бачыш, як стала. А цікава, а кім ты быў увогуле кім ты жыў у Беларусі? Што ты рабіў? Чым займаўся? Чым зарабляў на хлеб? Ну, я працаваў, у мяне была свая фірма. На гэтай фірме працавалі, былі машыны таксі, пасажырскія перавозкі. Менск. Ну, так. І я яшчэ працаваў дырэктарам фірмы, якая прадавала праграмнае забеспячэнне для строительства, для праектирования. Ну і ведаў шмат каго за ўсе гэтыя годы. Я нарадзіўся ў Мінске, у другім роддоме на вуліцы Бельскага. Всё жыццё я пражыў. Ну, ездзіў і выязджаў я там на недоўгі час. Але ўсё жыццё я пражыў у Беларусі. Слухай, а мне вось знаеш, што цікава? Мне цікава, як ты да гэтага, ну, з чаго ты вырашыў, што будзе перамога, каб далучыцца, каб пазней стаць, ну, типа, і часткай улады. То бок, разумееш, пра што я пытаюся? З чаго ты взяў, што Так, я атрымаецца? разумею, што ты пытаешься. Я, ведаеш, глядзеў па тым людзям, з якімі ў мяне былі адносіны. Па працы, там, так, сяброўства, там, проста недзе, ну так, там, выпадкова там нейкі разгавор пра палітыку з малазнаёмымі людзьмі. І я прыйшоў да такой высновы, што ўсе, ну, амаль я нікога не ведаў, мусіць, акрамя свайго бацькі роднага, хто падтрымліваў бы Лукашэнка. Вось. Все людзі былі за тое, каб ён сышоў. Ну, понятно. А з чаго ты вырашыў, што ты можаш рызыкнуць, пазбавіцца ўсяго, или ты пра гэта не думал, или ты думаў, што будзе проста перамога, што паходзім, паносім кветачкі, ён сыдзе, і ты ўжо тут на месцы, типа. Ты не думаў, што цябе чакае такі лёс, ну, у выгнанні, напрыклад? Я думаў, канешне, пра ўсе фактары, і я ведаў, што калі ты пачынаеш барацьбу, то трэба быць гатовым да ўсяго, да самых дрэнных сітуацый, што твой лёс можа пайсці іншым путём, што тваё жыццё можа скончыцца вельмі хутка. Вось, але, ну, ведаеш, я такі чалавек, который, калі вырашыў, ён уже ідзе до конца. Вось. І я яшчэ быў з 94-го года в апозіцыі, я ніяк там не прымаў удзел ніякіх партыях, там нікуды не хадзіў, але сваю працу і сваю прапаганду сярод людзей я вёў. І нават калі былі выбары туды в 94-м годзе, моя бабушка працавала тады пачтальёнам, я яе падгаварыў, што яна, калі будзе размаўляць з людзьмі там на вёсцы, з беларусам, развазіць ім почту, каб яна усіх прасіла толькі за Лукашэнку не галасаваць. Але ж усё роўна все прагаласавалі за Лукашэнку, таму што ён паабяцаў кожнаму халадзільнік, кожнаму тэлевізор. Яны на гэты папулізм павялі, што ён верне тыя грошы, якія згарэлі там на кніжках у Ну, них. понятно, да, Яны да. спадзяваліся на гэта, прагаласавалі, ну і вось атрымалі. Атрымалі, і ўжо большасці
тых людзей, якія яго в 94 годзе прывялі да ўлады, іх уже няма у жывых нават. Так слухай, а што ты маеш пад увагай, калі кажаш, я там гатов ісці да канца? Ну, што я буду прытрымлівацца такой сваёй пазіцыі і намагацца, каб гэты рэжым з часам скончыўся. Ну просто не зусім зразумела як. Я знаеш, вось думаю, што ну, наконт ісці да канца, то бок ты толькі не падумаеш, што я там цябе нейкім чынам папракаю ці што. Ну, калі людзі ідуць да канца, как бы яны ну рэальна ідуць да канца, то бок альбо паміраюць, альбо ідуць у турму. Ну, панимаеш, пра што я кажу. Ну, не в укор, Святаслав, просто ну, ты такое Ну, вельмі высокопарнае слово сказаў, ісці да канца. у кожнага свае метады барацьбы. Хтосьці ідзе на міцінг, хтосьці піша каментар, хтосьці размаўляе на кухні са сваімі сябрамі, хтосьці Ну, гэта просто ідзе розная ступень ісці да канца. То бок адна справа ісці да Так, канца на кухні я размаўляць, а іншая справа пайсці і ну, напрыклад, памерці там да, за свабоду. Я вось так утрырую, канешне. Ну, ты калі пераехаў? Ужо яны спрабавалі мяне тут забіць у Літве, так што ужо ну, нічога не страшна. Яны это Вось, хто? там, Хто спрабаваў вас забіць? ну, не буду зараз ідзе следства, не буду падрабязнасці расказваць зараз в прамым эфіры, але ж кажу, што гэта як Ладно, калі Святаслав, калі не будзем драконіць людзей. Просто вы ж самі ведаеце, сказал А, кажы Б, а вы кажаце А і так што давайте лепей так пра тое карацей. Вы тады ў 20-м годзе разумелі, што вы ввязваецесь у нейкую такую рэч, которая можа потым наступствы выклікаць брутальныя? Ці так было? Все пашлі, я пайшоў. Бо так у многіх было, я ведаю, распавядалі. Скажем, што 70/30. 70% я верыў у то, што мы пераможам. 30% я планаваў свой, ну не планаваў, а ну так думаў, што можа і прыйдзецца з'язджаць. Ну і вось другі варыянт адбыўся. Ну і як табе у выгнанні? Добра. Беларусам, ведаеш, ну, я так лічу, што калі ты умны чалавек, калі ты маеш галаву на плечах, калі ты маеш рукі, калі ты любіш працаваць, калі ты не гультай, то ты у любой краіне знойдзеш сваё месца у асяроддзі гэтым. Ну вось Хлеб, глядзі, хлеб з маслам заробіш, табе вось дзе бы такое ты не быў. чыста чалавечае Ну, пытанне. Калі б м. усё гэта можна было адматаць назад, просто адматаць назад, ты зрабіў бы тое самае і астаўся бы на канапе? Уже з гэтым досведам. Ну, я ўжо такое пытанне сам сабе не адзін раз задаваў. І прыйшоў да такой высновы, што ну, як бы цяжка не было, якія іспытанні, выклікі не прыйшлось праадолець, але ж я б так і зрабіў бы. Можа, там нейкія дэталі былі б іншымі, можа, я там дзесьці падрыхтаваўся бы, можа, там не рваў бы не адносіны там з некаторымі людзьмі. Вось, ну, але ж стратэгічна рабіў бы тое ж самае. А ўжо там дэталі, можа, нешта там змяніў бы, каб зараз было лягчэй. Ну, вось так. Таму што, ведаеш, ну, такія людзі
Я такі чалавек і эмацыйны, імпульсіўны, вось, таму што, ну, і магу, можа, каго нейкім вострым словам там не так сказаць. Ну і за гэта з многімі людзьмі адносіны не строяцца. Ну, трэба быць. Але ж тут у Літве я ўжо ад літоўцаў набраўся ўжо памяркоўнасці такой, спакойствия, разважнасці, такой скандынаўскай недзе, як так казаць, холаднасці. І зараз мяне ўжо так на эмоцыі цяжэй вывесці, скажем так, чым раней. Тут, ведаеш, асяроддзе дае вельмі вялікі ўплыў на чалавека. З кім ён кожны дзень жыве, Не, ну гэта з кім. понятно. Это понятно. Як ты Вось. Ужо все панты гэта нашы беларускія тут скончыліся. Тут я разумею, што я жыву у гасцях, карацей кажучы, у краіне, дзе мне дазволілі жыць, разам з людзьмі, якія мяне дазволілі тут жыць з літоўцамі. Ну і вось я намагаюся і рабіць, і казаць усё, ну, і рабіць добрыя справы, і казаць разважна, каб нікога, каб нейкім неабдуманым словам не пакрыўдзіць. Слухай, скажи, калі ласка, ты вось сказаў, што ты был координатором і ў Бабарыкі, і ў Цыпкалы. Вось, што ў Бабарыкі ты сабраў, ну, не сабраў, то бок твая група, я так разумею, ты Кондратенко казал у інтэрв'ю, што твая група сабрала 47 тысячаў подпісаў. Так? Вось. Трохі не так. У Цыпкала я не был координатором, Цыпкала я дапамагаў. Не, давай про Бабарыку. Давай про Бабарыку. Ты вось і ну, то гэта ўсё вось як было у віруса у інтэрв'ю, так? А вось 47 тысяч, сам ты типа 500 сабраў подпісаў. Вось, скажы, калі ласка, а у тебя ўвогуле шмат сяброў, ой, сяброў, недображелателей? Я лічу, што шмат. Глядзі, просто пра цябе я неаднойчы чуў, і была інфармацыя ў нашай ніве. Ну, наша ніва для мяне это фейкамёт, но ўсё ж таки там былі скрыны. Вось, і людзі кажуць, што ты как, ну, не прымал удзел у кампаніі Бабарыкі, што цябе типа ніхто не ведае, і гэта было ў публічным доступе. Мне таксама некалькі чалавек напісала, што ён не был у гэтым. Просто хочу разобраться, что тут правда, что неправда, каб ты сам на гэта адказаў. Праўда ў тым, што я на іх пасяджэнні на кастрычніцкай у штабе не быў. На Веры Харуджай таксама я быў пару раз, але там я не прымаў удзел у іх паседжаннях. І гэта мяне ў нейкім сэнсе выратавала, таму што я сваё пасведчанне каардынатара забраў недзе, а пасля нядзеля ўжо прайшла. Я ўсё думаў, што ці трэба мне, ці не трэба гэта адключацца, як усё будзе ісці. Вось, і потым я Ерахавцу ну, патэлефанаваў, ён кажа: вось так, але ж мы ўжо прызначылі іншага чалавека, і гэты іншы чалавек, я не ведаю, мусіць яго і потым заарыштавалі. Ну, дасканала не ведаю, але там жа быў Воскресенскі на ўсіх гэтых, ён быў каардынатарам па Первомайскаму раёну Мінска. Вось, і зараз мы ўжо ведаем, што хто такі Воскресенскі, а тады ён дакладваў, і гэтыя свае даклады ён мяне не ўпісваў, таму што яны і ведалі, што я ёсць, але яны і ведалі, што я актыўна удзелу ў іх паседжаннях, у іх працы не прымаю. Але ж я рабіў сваю працу. І я ведаў, што па ітогу мне прыйдзецца ісці з гэтымі подпісамі ў исполком, бо па закону
мае права здаваць подпісы Ну э, так. сам кандыдат, яго начальнік яго штаба, либо координатор штаба яго по району. І на той момант, когда ўжо прыйшоў час здаваць гэтыя подпісы, ужо тады по Фрунзькому району менавіта. Я не ведаю, ці по астатнім раёнам, можа, тады ўжо данеслі, але ж была такая працэдура, што спачатку гэтыя подпісы ўсе яны сабіралі каардынатары. Мне там нешта, хто там давёз да мяне нейкія там подпісы, ты мне аддалі. Потым хто ў мяне там што прасіў, нейкія штендеры там, распечаткі, там яшчэ якія буклеты. Вось я таксама намагаўся гэта ўсё ім даць. Вось, ну і насамрэч не вельмі актыўная моя была такая праца, але ж усё роўна, калі прыйшоў момант, гэтыя подпісы ўжо адсканіраваныя, арыгіналы гэтых подпісаў аддалі мне, прывёз іх нейкі хлопец са штабу Бабарыкі да Фрунзькага ісполкома, ён іх падвёз, мы там з ім сустрэліся, я пашоў здаваць гэтыя подпісы, і все да адной подпісы, я іх нідзе там не схаваў, там не знішчыў, колькі мне аддалі папак, перадавалі мне каля ісполкома гэтыя папкі заўсёды. Вось, далучыў там нейкую жменьку там сваіх гэтых лістоў, і ўсё гэта здаў в ісполком. Не, ну понятно. Но просто что мне так кажется дивным, да, что некалькі асобаў есть скрыны и так про вас пишут, что типа да не было его, а вы кажаце, что я думаю, что паважаныя сябры, калі вы ведаеце Станислава Меликовского як зборшчыка, как координатора, значит, штаба Бабарыкі, напишите, калі ласка, мне у вас в асабісты, напишите, калі ласка, вось тут у каментарах, тому что, ну, просто, ну, трэба ж выясніць, потому что калі на чалавека нагаворваюць, гэта трэба ведаць. Ну і, канешне, калі чалавек можа сам там нешта шуры-муры, гэта таксама трэба ведаць, для гэтага мы і размаўляем вось з людзьмі. То бок, ну, Святослав, вы же разумеете, просто, ну, это реально, ну, что это такое? Ну, писать про человека, что я не был у Бабарыка в штабе, а вы кажете, что вы там были, и, и Бабарыка такие у нават вас... зараз кажа, што і Краўцова не было. І Слушайте, Краўцова а не было. Потым что вы зараз скажете за Бабарику? Тут вам пытанне задали. Ну што, мне асоба няма чаго сказаць, бо ён ужо сам все сказаў, і Ну, як вы до яго тады ставіцеся? Окей, не окей? тады ён ужо быў кандыдатам, які нашу нацыянальную ідэю не разумеў і не бачыў Беларусі у адрыве ад Расіі. І зараз, наколькі я бачу, ён тую ж палітыку, тыя ж словы кажа, што мы там павінны прысасацца да гэтай Расіі, застацца з ёй, як бы там ні было, якія б там рэжымы не былі, мы павінны, бо там рэсурсы, там нафта, там газ, і вось нам без іх ніяк. Вось, і ну, паглядзеў і Марыю, і Віктара Дмітровича паглядзеў. Калі яны выйшлі, я і пісаў яму ў Інстаграм прямым тэкстам у каментарах, што прывітанне, віншую, Віктор Дмітрович, вось гэта я, такі Святослав, ваш каардынатар, там нічога ён не адказаў мне, вось такі ігнор поўны. А потым Святлана Георгіевна напісала пад тым жа пастом свой каментар, і ён ёй адказаў, абнімашкі паставіў такі смайлік. Ну, я ўжо зразумеў, што Карацей, вы покрыўдзіліся і все. ну, не пакрыўдзіўся, на што тут крыўдзіцца? Ну, калі ці чалавек удзячны, ці не удзячны, ці ён можа там хоць і не, ну, не ведаю, ну, хаця бы там дзякуй сказаць, ну, я чакаў, ось, хаця бы дзякуй за гэтую ўсю маю працу. Хаця
Ну, а раней што вы дамоўленасці. пра яго думалі? Ён жа і раней был у прынцыпе, ён выказвался там і наконт сцяга так вельмі ну цікава, да, не па-беларуску, не па-нацыянальнаму. Потым пра гісторыю беларусаў, пра Великае княжства Літоўскае, что-то памятаю. Ну, я думаў пра яго, што і думаў, і гэта пацвердзілася і зборам подпісаў, што я за яго больш за ўсіх сабралі подпісаў. Там з паўмільёна подпісаў. Другое место пасля Лукашэнкі. Лукашенко там мільён недзе, але ж у Лукашэнкі быў адміністратыўны рэсурс, а ў Бабарыкі нікога не было. То бок людзі вельмі актыўна яго падтрымлівалі, таму што ён у глазах людзей казаўся лепшы за Лукашэнкі, больш інтэлігентны, такі же, можа і лепшы упраўленец, таму што ён зрабіў з гэтага банка добры банк, і ўсе людзі спадзяваліся, ну добра, ён там нешта нашае там нацыянальнай ідэі не разумее, па-беларуску ён не кажа, але ж хто бы то ни быў, гэта Лукашэнку ўжо ён всем надаеў, трэба яго здымаць, альтэрнатывы такой ніякай не было весь гэты час папулярнай, а тут ён і Газпром, можа яго гэта і Газпром падтрымлівае, можа яны не дадуць яго заарыштаваць, яго вызваляць, яшчэ што зробяць. Ну, спрабавалі яго вызваліць. Гэты выпадак пра санаторый Крыніца ўсе ведаюць, як там схапілі гэтых ЧВКшнікаў. Вось, але ну ўсё гэта гэты план Крамля праваліўся у адносінах для Александра Григорьевича. Вось, нічога не ўдалося ім зрабіць тады, ну, зрабілі зараз затое. Ось. Так, давайте прервемся. Паважаныя сябры, яшчэ раз вітаю ўсіх, каго не павітаўся раней, хто далучыўся да нашай трансляцыі. 126 чалавек нас глядзіць. Васіліна, дзякуй вялікі за данат. Вось, і прачытаю вельмі хорошы трапны камент. Васіліна напісала, не магу знайсці, ну, наконт ведае сённяшнюю інфармацыю, мы б усе рабілі по-другому, і ніколі б такія, як Ціханаўскія і яе сябры, ніколі б не былі ў нашай павесцы. Так, згодны. Калі б знаць наперад, дзе упадзеш, падсцяліў бы траўку. Так, ну что, двигаемся дальше. Наконт вашага прыезду. Наконт прыезду. Что? Наконт праезду, давай. Наконт пераезду ў Літву. Ось, там же шмат хто ехал в Украіну. А чаму вы не паехалі в Украіну? Чаму вы паехалі ў Літву? Вы ўжо зналі, што вы уже надоўга ці... У мяне было ўжо ўсё падрыхтавана ва Львове, і працу я там ужо амаль што знайшоў, і кватэру, дзе арендую, і все свои разговоры по телефону, ну, я думал, можа мяне слухаюць. Вось, все свои гэтыя размовы по телефону, што да як, там мяне часто пыталі, што ты будзеш рабіць, глядзі ты гэта твайго Бабарыку уже схапілі, заарыштавалі, вось, нічога ўжо не будзе, што ты будзеш рабіць. Ну, я усім казаў, ну, мусіць, прыйдзецца да гэтай Украіны і з'язджаць. Ось, всем казаў, што паеду в Украіну, а сам пайшоў да пасольства Польшы, сказаў, ось я такі, ці можете ли дапамагчы мне. Ну, мяне палякі паслалі, сказалі, што мы нічога для цябе не зробім, ніяк табе не дапаможам. Вось, ну, пайшоў у літоўскае пасольства, асабіста пасол да мяне выйшаў і сказаў, добра, Святаслав, я твоё імя запісаў, ты можаш ехаць на граніцу, там тебе будуць ужо чакаць, і калі беларусы цябе выпусцяць, там у Літве ўжо будзе ўсё добра. Будзеш ужо ў бяспекі. Ну, я вось так і зрабіў, я
Павыключаў тэлефоны, паехаў, забраў жонку з дзярэўні, прыехалі на мінскую кватэру, сабралі якія там вешшы, што там змаглі, паехалі, вярнуліся да вёскі гэтай, забралі дзяцей, павыключалі тэлефоны і паехалі. Потым я прыехаў у адзін гранічны горад, там знаёмыя ў мяне ёсць, якія там ведаюць, што на граніцы робіцца. Вось, пытаў, як мне лепш ехаць, чыраз які пагранпераход. Сказалі, ты там не едзь, там ужо чакаюць, стаіць бусік, усіх там фільтруюць, а едзь праз гэты пераход. Ну і вось я паехаў праз гэты пераход. Вось, чаму вы там, пагаранцы нашы пыталі, чаму вы едзеце ў Літву, у вас ніякіх візаў няма, у пашпарце нічога няма, навошта вам гэтыя рэчы ўсе вы сабралі. Ну і вось я казаў, ну, тут такая ситуация неспокойная, вось едем до знаёмых, хотим там короткі час быць, пока ўсё устаканіцца. Вось, ну, калі не... Мне сказали, что можно. Пагранцам беларускім я сказал. Мне сказали, что можно без візы, но калі не пусцяць, развернуць, ну, тады скоро убачымся. Так, нічога не перажывайце, не турбуйтесь. Ось. Ну і яны ўсё пераправерылі, там все сумкі паадчынялі, посмотрели, ну, асабістыя рэчы, ўсё, там дзецкія рэчы, там нічога там насамрэч не было такого, што ну, запрещенного. Так а вы Ну, ведали, вось, что вы надолго съезжаете? Что у вас там было в машине? Такие типа тюхи, там, ну, ну еда. так, як в отпуск людзі едуць, ведаеш, як людзі едуць в отпуск, самае неабходнае нейкія рэчы, там адзежа нейкая, ну, Ну вот вы сказали Кондратенко, что вам со штаба Тихановской сказали, типа, едьте, мы вас тут сустрэнем и дапаможам. Вы не с- так, ну, так? можа, гэта был не са штаб, мне Мікіта, я тады ну, шукаў кантакты, пытаўся звязацца там з нейкімі знакамітымі ўжо на той час людзьмі, якія ў гэтым руху прымалі ўдзел. І вось мне непасрэдна Мікіта Мікада казаў, што ты едзь, мы там табе дапаможам, там ты не будзеш там патрэбы мець. Вось, потым той же там Ярахавец са штаба, і Сціхановская са штаба Бабарыкі, там яшчэ людзі там іншыя, якія ўжо на той час з'ехалі. Вось. Казалі, што ўсё добра, едзь, тут у нас ёсць уже суполка, падтрымка, ўсё будзе добра. Ну і я прыехаў, і 2 тыдні мы былі, жылі ў школе пагранічнікаў, і для пагранпераходу, і на каранціне мы там былі 2 дні, тады быў ковідны гэты перыяд. І я гэтыя 2 тыдні шукаў гэтых зноў людзей, пытаўся з імі на звязь выйсці, што, ну, што мне там, што мне далей рабіць, як, што мы плануем. Я ж думаў, што, ну, нейкая будзе сур'ёзная справа. Я ж не мог ну, прадугледзець, што тады я яшчэ, ну, верыў, што гэта, што разам са мной, і што гэта людзі сумленныя, што яны пайшлі по зову свайму сэрца, па зову сумлення пайшлі гэтую барацьбу, гэты супраціў. Потым я ўжо даведаўся, што гэта было не так, але ж тады я ведаў, што нас многа, што ёсць каманда, ёсць нейкія там людзі, якія падтрымаюць першы час. І ну, яны мяне не падтрымлівалі ніяк. Потым мы месяц жылі у лагеры для ўцекачоў у Пабрадзе. Потым мы паехалі ў Каўнас, і там я пазнаёміўся з местным алігархам Алігархавічам, і ён сказаў, што едь да мяне, на маю сядзібу, і там жыві, і там Не, працуй. секунду, у меня вось больш цікавіць, там у вас было такая цікавы момант з гэтым, з Кондратенко. А вы Ярахавца асабіста ведалі?
Ну, мы з ним асабіста размаўлялі і ў Мінску, і ў Вільнюсе тут сустракаліся. Таму Так. ж ну, то бок ведалі, а этот же, наколькі я не памыляюся, Мікада это ж сябра Ціханаўскай. Карацей, так? Я просто Ну, я не ведаю, ці ўжо гэта Мікада, яго і не бачна, не чутна, ён ужо знік. Яму понятно, но ўжо нічога просто не трэба. просто вы так сказали про штаб, Кондратенко, что я подумал, там еще Машу Мороз упоминали, что калі вы приехали ў штаб, там не казали ў які, вам сказали грошаў няма. Так, так, Марыя Мароз, я їй пісаў, о, Ну так, усе, усе мені адказвалі, што сам все сам рабі. Мы табе чым дапамагчы не можам. У нас саміх няма грошай, мы самі тут голыя босыя, не ведаем, як жыць далей. Вось. А ў той жа час, пакуль все гэта было, яны ўжо атрымлівалі добрыя грошы. Але ж ну, хацелі ну, ну нікому. просто потым вы сказали, что пачалі рабіць нейкае расследаванне, і потым выйшлі неяк на стрыжака. А якое расследаванне? Ну, что за расследаванне это было? Ну, так скажем, что так расследование гэта громко так сказано. Але ж, Ну, гэта ваше слово. Это не я, это вы сказали. Это я. ну, так, трохі я вырашыў сабе весу прыдаць таким словам даследаванне. Але ж насамрэч расследаваннем гэта так гучна не назавеш. Вось пачаў я чытаць, актыўна усім тэлефанаваць, размаўляць з людзьмі, там часа вельмі шмат у мяне было на пабрадзе гэтым. Ну, то бок вы шукали тых, хто вам дапаможа, так? Шукаў едзінадумцаў і тых, хто дапаможа, і тых, каму ўжо дапамаглі, як гэтую помощь атрымаць. Вось і ну, гэта дала свой плён. Гэта дала свой плён. Я тады ўжо пачаў падозраваць, што гэта ўсё не па-настоящаму, што гэта ўсё нейкі фейк і што трэба разлічваць толькі на сабе. Ну вы сказали, што вам дапамог стрыжак. То вы у пэўны момант сустрэлі стрыжака, і ён сказал, што ты там Пэўны это момант, расследаванне робіш там, у і ён пэўны вам момант дапамог. так, так. У пэўны момант это ўсё так і было. Была размова такая на павышаных тонах. Вось пагрозы адразу пайшлі, стрыжак тады уже пачаў пагражаць, потым ён яшчэ абяцаў мяне ў пакеце ў Беларусь адправіць обратно у пластикавым. За што? Вось За нічога што? у яго пока не атрымалася. Ну, за гэтую маю ўсю дзейнасць, што я ўсім пачаў казаць, хто гэта такія, што яны робяць, што гэта махляры. Я ім вельмі шмат праектаў, ну так скажем, не даў. З-за мяне гэты праекты не пашлі. Вось таму што людзі, якія павінны былі з імі працаваць, яны адмовіліся з імі працаваць, паслухаў мяне. Не, я просто не Вось. понял. Я просто подумал, что вы пачалі дзейнасць, ну, дзейнасць такую, даведваліся, што яны недзе там, ну, маюць фінансаванне, якое предназначена для іншых людзей, вы про это пачалі казаць, а зараз вы кажаце пра нейкія ініцыятывы, таму незразумела. Ну, за што там стрыжак, ну, на вас? Я думал праз расследаванне праз гэтае, то што вось ваша дзейнасць была такая, як Так, зараз у блогераў у некаторых. ведаеш, ну, даследаванне там іншыя людзі вялі, а я кампіліраваў, кампіляцыяй займаўся ўсіх фактаў Так, у адзін так у адзін стрижак, такі. чего стрижак вам погрожал и сказал, что в пакете вас отправят домой? За Ну, что? таму што вельмі я яму мяшаў на яго пуці,
по разводу і стрижкі наіўных беларусаў і ўсіх астатніх наіўных еўрапейцаў. Ну, якім чынам вы перашкаджалі? Ну, вось, напрыклад, я прымаў, дзякуючы мне, яны не змаглі з літоўскім фондам пачаць працу Blue Yellow Охмана. Вось, калі яны ўжо заехалі на склад да яго, ўжо паставілі там свае коробкі, ўжо ўсім расказалі, што яны працуюць з гэтым фондам. Вось, а праз гэты фонд яны спадзяваліся атрымаць данаты ад літоўцаў. Вось, таму што гэты фонд мае ведаюць яго ўсе, па-першае, і слова вылецела з галавы, мае рэпутацыю добрую. Вось, і яны праз гэты фонд хацелі таксама нажыцца. Але ж вось я так зрабіў, каб Охман з імі не працаваў. І А як вы вельмі зрабілі? Конкретно як? Пашлі да дырэктара фонда, напісалі ліст. Вот я Я не конкретно буду пішу казаць лісты, свае Я не буду звяртаюся. казаць свае секрэты. Ну, гэта праз размовы, праз размовы. Всё праз паездкі, размовы, ўсё на пальцах аб'ясняеш, паказваеш, што who is who, і тады людзі прымаюць рашэнне, што ім рабіць. Ну, а в чем была схема наживы? Что это за схема была? Вы Схема кажете, что была наживались. ў Якая тым, схема? у тым, каб прымазацца да гэтага фонду, стаць іх сябрамі гэтага фонда і пад гэту марачку збіраць грошы яшчэ з літоўцаў. Ну так не, так схема, схема гэта не прымазацца, схема гэта збіраць грошы. Ну, якім чынам? Так іх ніхто з літоўцаў не ўспрымаў. А калі б яны ад імя гэтага фонду ўжо пачалі казаць, тады і літоўцы ўжо пачалі б іх простыя людзі ўспрымаць. Таму што Ну, ў ну не літоўцаў ведаю. Я не ведаю. Я просто вам скажу, что пасля ваших гэтых, это было які 20-й год? Не, это ўжо пазней было. Это ўжо 21 ці Ну, 22 я год. скажу, что я приехал у 23-м, у 24-м сюды, яны нормально ўсіх стрыглі. Але чым вам дапамог стрыжак? Вы сказали, ён вам дапамог. Ну так, я атрымаў ад яго чалавека, не ад яго асабіста, ад стрыжака, але ж ад яго чалавека 2000 еўра пад распіску, пад чэкі. Мне потым прыйшлось усе чэкі за прадукты, за ўсё, як я трачу гэтыя грошы, всё гэта адправіць стрыжаку, што я там не недзе там траціў там непасрэдна на прадукты. Там у мяне самыя большие былі затраты, тады рухавік зламаўся ў машыне, і трэба было гэты рухавік, машыну гэтую чаніць. Вось з гэтых 2700 ушло на ремонт. Ну, 2000 гэта не такія вялікія грошы. Вы там яшчэ казалі, што ну, не казалі, што калега вам дапамагала, но паколькі вы ее хвалілі, я так разумеў, вы там в замке затрымаліся ў яе, не? Я ў замке там не жыў ніколі, але ж не ведаю, у мяне да калегавай добрая да яе стаўлюся. Хто бы там што не гаварыў, але ж яна зрабіла гэты шэлтэр. Там маюць магчымасць жыць беларусы. Там яны маюць магчымасць адзежу людзям даць, ежу людзям даць. Ну і дагэтуль я і зараз не вельмі там багата жыву, і бывае такія моманты, калі езжу там, бяру нейкія прадукты вот в гэтым замке. Ну, а зараз яна ж ввогуле там на Тэнеріфы робіць экскурсіі, збірае грошы, вазіць жанчын.
Ну, чаму не? Хай Не, звозіць ну, жанчыну на конечно, Тэнерыфе. конечно. Чаму беларусак не звозіць на Тэнерыфе? Ну, Хай звозіць. я-то супраць яе асабіста нічога не маю, но мне цікава, за якія как бы грошы і якая яна зрабіла там гэты шэлтар, якія мэты, таму што, напрыклад, я ведаю добра яе, сяброўку Карадж, я бачыў яе дом, дарагі, да, у вельмі Ну, я таксама быў там у гэтым доме, так. ось. І да, былі, і там напісана на гэтым доме, што гэта нейкая фундацыя, типа гэта нейкі там юрадрас, хаця дом жылы, там стаят машыны іхнія, там белізна сохне. Вось, Ну, і карацей, Беларусі там таксама быў склад. Там таксама гэты дом выкарыстоўваўся і пад склад. не, ну так Не я трэба ведаю, казаць, я ведаю, што я яны там, ведаю. слухай, ну, за якія грошы, я бачу, і чат тут пытаецца, но я не ведаю, я ніколі не пытаўся, што за грошы, за якія грошы, дзе вы іх взялі. Но, наколькі я помню, у Наталіі Івановны, у яе муж займаецца стройкай, і гэты муж Александр, яго імя, ці не памыляюся, ён, што за 2000 далі, ты не палітзэк. За што? Мгм. Ну, проста, што я прымаў удзел, быў каардынатарам. За гэта мне і далі 2000 еўра, што я там э, іх пастаянна, ну, так скажам, ціснуў на іх, каб што мне трэба дапамагчы, і па ітогу яны мне дапамаглі праз гэты ціск. Калі б я сядзеў, нікога нічога не пытаў, не дамагаўся, нічога там не прасіў, не навадзіў бы гэты движ, вось тады, канешне, пра мяне б забылі, як і пра ўсіх астатніх. Ну, а я быў не апошні чалавек у гэтай усей камандзе, у гэтай руху, і я дабіўся, каб мне дапамаглі такім чынам. І Да, вы сказалі, што вось мне дапамаглі, а вы ведаеце шмат каго не дапамаглі. А чаму тады? Вось вы кажаце, што типа если давіць, як вы там ціснуць, то тады дапамагаюць, так? А калі не давіць, то са сваім гэтым заплечнічкам, так, і пайшоў сабе, да, у новае жыццё у адных бацінках, да? так у жыцці і заўсёды. Калі ты актыўнічаеш, калі ты ездзіш, размаўляеш, дзесьці ціснеш, дзесьці па-добраму, дамагаешся сваёй мэты, ты гэтай мэты дасягнеш. А калі ты сядзіш, чакаеш, што недзе там табе хтосьці там пазаве, там дапаможа, то нічога не будзе. Не, ну Вось. слухайте, тут же справа такая, не то, что там, то бок вы зараз пацверджваеце, што ну, сістэма такая, як тая, супраць якой мы бароліся. То бок няма сістэмы дапамогі. І калі, напрыклад, ты сціплы нармальны чалавек, хоць у тебя будуць там нейкія там заслугі, ты калі будзеш сидзець на попе ровна, тебе не дапамогуць. А если ты там, ну, напрыклад, нейкі выскачка і будзеш хадзіць і там ведаць стрыжака, гэтага мікаду там ці яшчэ кагосьці, то тады ты будзеш у шакаладзе і тебе там на нешта дадуць, хаця для цябе гэта, ну, скажем так, не прадугледжана. Я зараз не пра вас кажу. Таму што я не супраць абсалютна, да, каб там памагаць рэлакантам, памагаць пенсіянерам, памагаць беларусам. Але павінна быць сістэма, сістэмы няма. Вось у чым справа. І атрымоўваецца, што грошы могуць фонды выделять, ну, просто, ну, рандомно. То бок этому дадим, давай тому зубы вставим, этому лоху не вставим, его никто не ведае, а гэта мой сябра, ён нармальны чалавек, хоць і не палітычны, то яму поставим. Ну, и вось, как бы, так, у нас так. Вось, ну, слухайте, мы с вами уже час в эфире, давайте апошние. Сказаў заўсёды, слухай, я ўсім, з кім я пачынаю размову, і з літоўскімі палітыкамі, і са звычайнымі людзьмі. Калі вось на гэты конт заходзіць размова аб Ціханаўскай, я з гэтага і пачынаю, што
Ціхановская гэта люстэрка рэжыма Ну Лукашенко, так. што яна зрабіла ну ўсё як яе шэф. Побач, побольш міністраў, побольш чыноўнікаў, побольш нейкіх там ненужных там людзей, там замесціцелі, прэс-секретары. Потым першае, што яна зрабіла, аблажылася ментамі. Белпол 1, Белпол 2, там все, тут менты, тут чыноўнічы апарат, все, беларусы, у нас все зроблена, а тут фейкавыя паспарты, все, мы вось, глядзіце, мы все, что вы ведаеце, все, что вы ўжо 30 гадоў прайшлі, мы тут тое ж самае зрабілі ў Літве, так што для вас нічога новага не будзе. Давайте грошы ваши сюды, і хто проціў нас, тот КДБшник. Все. Ну, Так, ладно, ведаеш. давайте зараз перейдем. Паважанае гаспадарства, пішыце пытанні, хто не напісаў. Зараз апошняе да Давай, Святаслава. у нас часа шмат. Ці ты там недзе спяшаешься? Не, я просто, чтобы как Мы, бы можа, і поглядим. 22 гадзіны можам паразмаўляць. А Ну, тут такі там, допыт майстроў. Ці ты быў? Мы 1 гадзіну размаўляем пра мяне. Ці ты быў, ці ты не быў, ці ты там засланы, ці не засланы. Ну, што рабіць беларусам? Чаму нас людзі смотрят? Яны хочуць пачуць меркаванне тваіх гасцей, што нам далей рабіць, а не якая там, я напрыклад. нифига, ты лепей за мяне ведаешь. Я просто, чаму я про тебе пытаюся, тому что ты беларус, ты в эміграцыі, ты зрабіў учынак публічны, і з усімі беларусамі, з кім я размаўляю, мне цікава даведацца, хто яны. Я же там не следчы, я просто пытаюся разабрацца. І калі, напрыклад, пра кагосьці кажуць гэта, то я і пытаюся, раскажы, потому что я, напрыклад, гатовы адказваць на любыя пытанні, і гэта заўсёды раблю. Твои, вось насамрэч твае эфіры і госці твои, вось вельмі добрую справу ты робіш, таму што менавіта благодаря твоим эфірам я зрабіў высновы пра некаторых людзей, якіх ты нават до сих пор падтрымліваеш, а я ўжо іх заблакаваў сабе. Ну і вось. А кого я падтрымліваю? Что-то я не вельмі зразумеў. Я Ладно, слухай. зараз не будем тут імёны называць, сварыцца. Ось, і Подожди, так я тут кругом. падтрымліваю тых, каго ты заблакаваў? Так. І з кім я нікому не раю ніякіх адносін. А я іх публічна падтрымліваю? Публічна падтрымліваеш, так. Ну, значыць, я чагосьці не ведаю, і з іншага боку, как бы... Ну, потым я табе у асабістых... Ну, не, мы можем і тут пра гэта паразмаўляць. То бок... Не, ну тут я не хачу, навошта. Гэтыя людзі, яны ніякага ўплыву пакуль што не маюць. І, ну, яны таксама беларусы. Ну, так не, ведаеш, я просто, я ж не павінен как бы блакаваць тых, каго ты блакуеш, напрыклад, правильно? Не павінен. Ну, я ж... Можна робіць высновы сам, ведаеш. Ты там у Польше, я там я здесь у Літве. Так што, ну, наши, так скажем, наша праца ніяк, ну, не можа там Наша мешать. праца і опасна і трудна. Слухай, ты распавядзі лепш пра тое, чым ты займаешься, як ты себе знайшоў у Літве, можа каго-нибудь там натхніш? Гэта пытанне, выдатнае пытанне. Все беларусы, вось зараз вы мяне ведаеце, я Святаслав Меліковскі, я займаюся в Літве аўтападборам, праверкай аўтамабілей перед покупкой. У мяне ёсць усё неабходнае оборудование, толщиномер, диагностика. Таксама у мяне ўжо ёсць добры опыт, таму што уже колькі год я гэтым займаюся. Я працаваў вельмі вялікай кампаніі на Гарунай, ведаю гэтую ўсю кухню гэтага рынка. Зараз я таксама працую ў вялікай кампаніі
лишь ўжо літоўскай. Сколько ты атрымоўваеш грошай? Лепш скажи. Понятно, что ты круты, добраўстроился, молодец, молодец, хорошо. И сколько ты маешь грошаў? Ну что? Ну, зарплата ў мяне невялікая, але ж ёсць у мяне закаты. Людзі мне Блин, давяраюць так нават пералічваў, я думал, скажешь, шатыры скажешь. нават з Кіпра мне просяць у Літве паглядзець машыны, потым на Кіпр пакупаюць гэтыя машыны і ну каля 2000 евро ў месяц Ну, я зарабляю. пороги не пенишь там машину? Не, Не, нормально. А то не, я тут купил я тут. сам нічога не раблю, то ну я працую менеджером по продажам зараз, але ж нават калі людзі ко мне прыходзяць, я беру свой інструмент і пра тыя нават машыны, якія я прадаю сам, я ім распавядаю, як ёсць, дзе пафарбована, дзе там якія там праблемы ёсць, бо ёсць рэпутацыя і я гэтую рэпутацыю не хочу страціць, таму я ўсё стараюся рабіць чэсна і гэта ўсе бачаць. Тыя людзі, якія ўжо былі маімі кліентамі, тыя людзі, літоўцы, якія прадаўцы, яны таксама мяне ведаюць. Некаторыя ўжо нават і не пускаюць мяне да сябе, каб я ім не спорціў продажу. Ну, але ж з усімі ну, рабочыя адносіны добрыя, збольшага. Вось, разныя бывалі сітуацыі. Як мяне знайсці? Знайсці мяне можна ў Instagram. Послухай, ты калі мне дашлеш, я просто унізе я там зрабіў твоё інтэрв'ю з Кондратенком, я ўнізе магу твои інстаграмы все под только прышлі, ну не забудь. Так вось, Book, шукаем у Instagram Book Easy Car. Book як книга, BOOK, нижнее подкресливание, Easy, это E-A-S-Y, Easy, нижнее подкресление, Car. Book Easy Car, это дословно, калі забронируй легкую машину. Ці легко забронируй машину. Ну, вот такое вот название. Так это, короче, у тебя ремонт, да? Не ремонт, а проверка. Ну, проверка. Так. Ну, человек вот знайшов в интернете на том же Автоплюсе. Ну, как я, типа, вот где ты был, когда я куплял? Ну, зразумела, то есть ты приходишь, типа, с чуваком, и он говорит вот Ну, это. я тогда не змог бы дапамагчы, тому что ты куплял у Польши с машину, а у Польшу проверять я не поеду. Ну, Ці понятно, поеду, понятно. Но смысл вельмі такой, что дорого. ты приходишь, типа, такой, смотрящий со своими этими ключами, там, оба на пороге запененные, не берем, двигатель в масле не берем, там, страховка, ага, понятно. Ладно, понятно. Сябры, оставим Святослава контакты в Литве. Не. Выбачайце, беларусы, не бескаштоўна. Я бескаштоўна не працую. Магу зрабіць зніжку, калі вам патрэбна вельмі. Каштуе один агляд 80 евро ў Вільне. У других гарадах гэта даражэйша, таму што трэба ехаць. Ось таму, ну, каму вельмі патрэбна зніжка, магу зрабіць, але ж... Але ж не зараблю. Ты прямо как паук, елки-палки. Ну, паук-то понятно, 80. паук-активист, а ты ж просто человек. Не, ну, чаму не зраблю? Я, ну, па-першае, не як паук, і мы вельмі розныя людзі. Да я жартую, просто было у меня с ним эфир недавно, и он кажет, я за гроши роблю, что ты хочешь? Вось, ну, я ему прапанаваў, что давай, Андрей, калі ты хочаш, мы будем с тобой разом читать казки по-беларуску дзецям. Ён мяне удаліў з тэлеграма, і нават я не ведаю зараз, як яго знайсці. Мусіць мяне лічыць нейкім там, ну, не сваім. Замех бульбы. Слухай, Святослав, человек повинен, Святослав, человек повинен працаваць за грошы. Калі ён робіць сумленную працу за грошы, это нормально, то бок. Ты працуеш, это твоя праца, тут нічога такога няма, что там типа, ну, понимаешь, да? А с пауком я тебя сравнил просто, дарэчы, пришлось, у меня был недавно с ним эфир, вельмі цікавы, погляди. Так, ну что, апошнее пытанне уже, стопудово апошняе.
А, Уже апошняе пытанне. не, подожди, а уже, а на самом, не, мы сейчас будем читать комментарии, а на самом конце, Давай перайдзем, калі будзе раздзел, што нам рабіць. Калі гэта это так будет в самом конце, после комментариев. самым В самом конце. Нас добра. сейчас глядит Ну 121 человек. бульбы на сына паглядзець. Не пагляджу, бо мне мех бульбы не патрэбен. Ну, смотри, Я смотри, это бульбы прикол не был. бульбы не ем. Слушай, ты, если, Автоподборова привет. Привет, смотри, Сергей Беларусь. Святослав, Лукашенко объявляет амністію. Каже, беглые, вертайтеся до хаты, нічога вам не буде, Не, не вернешься? не, Окей, не верим, не смотри, верим. короче, нет, а если бы он сказал стопудово, он сказал, не. этот еще, этот Иван, этот Кубраков смешной, сказал бы, пацаны, в натуре, вертайтеся, нічога вам не будет. Замануха. Нет, нет, если все по правде. И там Трамп, и Трамп говорит, все, они у меня под ногтем, вертайтесь. Ну, Трамп, Поехал бы, тогда нет? точно. Слушай, Если Трамп Трамп нормальный, подтвердит, нормальный, боже, храни Америку. Не-не-не, Трамп это наш. коли Трамп бы вот сейчас подтвердил, вызволил 250 человек, вызволил зновку. Что это, не Трамп, что ли? Что это это? ширма. Ну, вызвали, Олег, это все ширма. Ну, як У ширма? Трампа зусім другие цели, задачи. Канешне, канешне, і это нормально. У яго свая краіна, і гэта нормально, што ён так похадзя между дел вызваляе наших прыстойных людзей. войне. Трамп готовится к вялікай вайне. З Пуціным ён у Анкориджа падзяліў ужо свет. Вось, так что нас ён аддаў Пуціну, все страны Балты, Польшу, Украіну. Пуцін яму аддаў Іран, так что вось яму зараз патрэбны гэтыя угнаенні гэтыя каліны. Вось зараз будзе ціснуць на літоўцаў, каб яны дазволілі гэты транзіт. Калі літоўцы не дазволяць транзіт, тады тут уже пойдзе іншая справа, і мы можам тут аказацца ў новай вайне. І мы пра гэта пагаворым у наступны раз. Давай адкажам на пытанне людзям. 131 чалавек нас глядзіць, не бачу колькі лайкаў, что-то у меня сломалось на табло, нічога няма, только бачу час. Так, беларусам не. Дзякую, што 131 чалавек глядзіць. Дзякуй вам, даражэнькія беларусы, што вы неабыякавыя, што вам інтарэсна, што глядзіце Сергея, падтрымлівайце яго, падтрымлівайце Пятрухіна, падтрымлівайце Кандраценка. Хоць я многа з чым не згодзін з Віталікам, але ж я ўсіх прашу падтрымліваць яго, таму што ён робіць сваю працу, і ён не сядзіць на грантах, ён жыве гэтым супрацівам, і ён вельмі добра прыжыгае калёным жалезам гэтых жульё, гэта з офіса Ціханаўскага. Ну, я думаю, насамрэч, што тут нікаго з іх там не прыжгеш, ім все роўна. Абсалютна. Ім абсалютна гэта... Не кажы. Вось Абсалютна. моя праца, яшчэ праца Аношак, тэлеграм-канал штаб Аношка, дзяўчонак, яшчэ іншых людзей. Гэта ўся праца па капелькі прывяло до таго, што Ціханаўская з Літвы з'ехала. І зараз гэтага офісу тут няма. Ёсць гэты Кучынскі, але ж, ну, хто ён такі? Не, знаешь, ты Яго так ніхто- кажаш, што дзякуючы вашай працы яны з'ехалі з офіса, это тое самае, як яны кажуць. Не, я не хочу как бы, ну, прыніжаць працу, да, но это тое самае, вот мне падобна, як кажуць гэтыя, што гэта мы вызваляем палітвязняў. Мне падаецца, Нет, гэта што... не тое ж самае, Сергей. Ведаеш чаму? Таму што тут у Літве палітыкі глядзяць на общественное мнение якое. І тыя кансерватары, якія гуляліся з Ціханаўскай, яны страцілі сваю падтрымку і прайгралі выбары. І потым сейм фарміраваўся уже, яны ўжо большасці не атрымалі. Зараз сацыялы-дэмакраты пабачылі гэта
і ўжо гэтыя ігры пытаюцца скончыць. Калі яны будуць працягваць гэтыя ігры, то таксама. Але ж тут уже па іншым абставінам яны наступныя выбары таксама прайграюць уже, як то зараз пры ўладзе. Вось, але ж кансерватары ў большай ступені прайгралі, таму што яны вельмі моцна пілілі разам з Ціхановскай і гуляліся з ёй. І гэта ж тут Літва маленькая краіна, тут все адзін аднаго ці праз другога ведаюць і ведаюць, хто ёсць хто. Комблікс закуп. Тут Короче, так сам, як Лукашенко, сам як хочаш не зробіш. Тут трэба глядзець, як людзі, што літоўцы думаюць. І калі яны супраць Ціхановскай, гэтыя літоўцы, тады і тыя палітыкі літоўскія, якія падтрымліваюць гэтую Ціхановскую, яны падтрымкі ніколі ўжо не атрымаюць. І вось зараз так і адбылося. І таму ўжо Рогінене, калі Ціхановская з'язджала, кажа, што нам так фіолетава, дзе яна там будзе, вось, абстрагіравалася ад іх. Ну і патрохі ўжо і скончваецца, ведаеш, гэта ўсё. Таму што ўжо ўсё зразумелі, таму што той, хто падтрымліваў іх, Саўлюс Скверняліс, вельмі моцна, і іншыя вядомыя палітыкі, яны зараз усе пад следствам за карупцыю. І вельмі хутка, можа, даведаемся, можа, чи не, можа, там вырашаць гэта, не публічыць гэту інфармацыю, але я ўжо ўпершыню гэта слышу ад цябе, слухай. Там нейкія ідуць, зразумелі. движло ідзе, а я не ў курсе? Ты што? Тут я тебе кажу, таму што Літва такая маленькая краіна, і ўсе адзін аднаго ведаюць, тут схаваць нічога нельга. І все движуха тут ідзе, і скандал тут разразіўся, і даведаліся, хто такі гэта насамрэч гэты Сквернялі, які ён, што ён рабіў. Это, волосы шевелятся. А што ён рабіў? Што волосы шевеляцца? Што он там? Ідзе тут следства, я не буду Ну, тут хуже, чем дедок. Хуже, чем дедок или нет? Хуже, чем дедок. Ну, дедок. Не буду адказваць на гэтае пытанне, таму што Ну, слухай, ну следства... что ты за чалавек? Пачынаеш казаць, усіх заводзіш і ўсё. Я табе кажу, што мы зайшлі з другого, што вось ты, як ты кажаш, што твоя праца, гэта насамрэч не твоя праца. Ну, можа, моя праца... Святослав, я ж сказал, что не преуменьшаю, просто что мне так просто, не крыўдуй на мяне. Ну, я табе кажу, што табе толькі здаецца, што насамрэч то, што ты бачыш, і бачыш зараз мяне, гэта вяршына толькі айсберга. Всё, слухай, Ярослав, ты меня пробачь, я свои слова забираю назад, окей? Без крылды? Не, я просто не хотел тебе так зашипить. А то, знаешь, я Всё уже в добре. конце расслабился, думал пошутить, а ты это... Не-не-не, я тебе серьезно кажу. Я толькі за... Ведаеш, чувство, пачуццё гумару – гэта прызнак інтэлекту. Так што людзі, якія не жартуюць, вот ты ад Святланы хоць раз чуў нейкі жарт, хоць раз? Ну, я тебе скажу, по-першае, что у мяне ніколі няма мэты кагосьці прыніжаць там і прыніжаць чыюсьці працу, понимаешь? Вообще няма такого. Як бы я до чалавека не ставіўся. Пишут тут у чаце Оксана Янушек, тады навошта казаць. Слухайте, калі б я тут сел, все вам рассказал, то былі б да мяне потым пытанні. Оксана закинула мне донат $10. Дзякуй ей вялікі. Дзякуй. Вельмі добрая справа. Але ж, выбачце, але ж, ідзе расследаванне, і я не магу зараз пашкаджаць гэтаму расследаванню і нейкія факты тут выдаваць у эфір, каб гэтыя злачынцы маглі неяк пачуць, што ўжо ведаюць пра іх, і неяк падрыхтавацца, якім ад гэтых аргументаў адбівацца.
Дык вось. А злачынцы ёсць тут, як і у кожнай краіне ёсць і карупцыя, ёсць і вельмі добрыя, не добрыя, а дрэнныя справы і забойствы заказныя. Так што і ў палітыку не самыя лепшыя людзі ідуць, як і ў любой краіне. Так што, але ж тут грамадскае общество, гражданское общество працуе незалежны суд, працуе дэпартамент государственной бяспекі добра. Вось, хаця у них і рэсурсаў не шмат, але здравы смысл ёсць, і яны працуюць, і жулікаў з часам выводзяць на чыстую воду. Вось і ўсё. Так, ну что, 1,5 годины мы в эфире, сябры, все, будем зачинать. Не башай, Петрухин, веди базу нормальных белорусов, чтобы людям мог посоветовать, кому обратиться. Ось, один у Вильни Вось. есть. Так, Дзякуй. Вядзі Петруху такую так, базу і белорусам бескоштовно ён напиши зробіць мне на твою диагностику. Не, не базу. зробіць, скидку дать. Всё. Пусть Калі контакт гэта оставит. дыагностыка каму? Так, Дыагностыка аўтамабіля ў Літве, я буду рад дапамагчы. Гость не можа даваць вам канфідэнцыяльную інфармацыю і не адзін раз адказаў чаму. Вось, правільна. Всё верна, Людміла. вы яшчэ хаты Я Лявончыка і Стрыжака не бачылі, і Кавальковай. Ну вось Лявончыка хата я бачыў, у меня она ёсць, у яго ў Лондоне там за 400 тысячаў гэтых ёсць там яго хата, у мяне каму трэба магу паказаць. Вось, а Кавальковай не бачыў. Давай ўжо перайдзём к пытанням, што нам Да рабіць. пытанняў няма. Не, мы все, мы уже закон. Так, давайте, люди, скажите, протягивать нам эфир чи Всё. нет? Потому что я не могу ваши пытанні почитать. Не могу почитать пытанні. Я зноў сёння, блин, такая тэхніка ў мяне, што трэба прызвычаецца. Ну, давайте тады напоследак. Сказал. Я нічога не зразумела ці не пачула. Ну, насамрэч, такі эфір атрымаўся, больш аба мне, больш расказваў, хто я Да, такі. да. Я прыйшоў на гэты, чаму я ганьба, чаму я гэтай проціў Ціхановскай так настроены, чаму я яе не падтрымліваю. Вось, пра іншых там людзей. То, ну, больш такі вось аба мне эфір. Ну, людзі, мусіць, чакаюць нейкіх думак, што нам рабіць далей. Ну, давай спытай мяне. Людзі, чакаеце вы думак, што нам зрабіць далей? Ці закончваем эфір і, можа, калі-некалі ў іншы раз? Таму што мы ўжо 1,5 годзіны в эфіры, насамрэч гэта вельмі шмат, но у вас 132 чалавека. Все так хутка Это змяняецца. Нармальны Надо паказчык. ловіць момент. Ты ўжо зараз меня пытай, каб я зараз ужо казаў, не чакаў Давай так, давай, знаеш, на чым скончым? Сябры, вы ж мне тада прабачце, я не магу зараз прачытаць каментары, там пытанні. О, Сергей Беларус толькі з працы, хачу паслухаць яшчэ нашу Сергей. размову. Давай. Сергей, будзе ў цябе эфір 2 гадзіны. Давай. Такі доўгі. Не, давай, скажи, что нам рабіць? Как нам об'яднацца? Ты все любишь об'ядноўвацца. Скажи, что нам рабіць? Які зараз час? Чакай. Каб ты зрабіў гэты таймінг, што з гэтага таймінга можаце глядзець суть гэтага інтэрв'ю. Суть гэтай размовы з гэтага таймінга. Давай. Час 30:28. Час 28. Вось, запамінайце гэты таймінг і з яе, калі вам не інтарэсна пра мяне, ўсё гэта 1,5 гадзіны. Так, дык вось, беларусы, даражэнькія. Вось у нас сітуацыя зараз якая, што няма у нас сапраўднага і разумнага і добрага палітычнага прадстаўніка. Ну, згодны вы са мной, што няма у нас палітычнага прадстаўніка. А нам гэты палітычны прадстаўнік можа і патрэбен. Патрэбен навошта? Каб ён нашы правы абараняў у той краіне, дзе мы жывём. Напрыклад, у Літве павінен быць палітычны прадстаўнік, у Польшы і ў кожнай краіне, дзе хоць сколько-нибудь ёсць беларусаў, якім гэты палітычны прадстаўнік патрэбен. Можа, і шмат беларусаў жыве там у той жа Амерыке, але ж ім не патрэбен гэты палітычны прадстаўнік. Яны ўжо амерыканцы, і іх правы нідзе не ўшчымляюць.
І можа ім не патрэбны гэты палітычны прадстаўнік. Але такі палітычны прадстаўнік, ну точна неабходны ў Літве. Таму што літоўскія ўлады, што яны робяць? Яны лішаюць ВНЖ беларусаў. Яны амаль што там некаторыя палітыкі выказваюцца, што усе беларусы яны там не падтрымліваюць наш еўрапейскі шлях, яны недзе там усё глядзяць у бок Расіі, яны па-руску размаўляюць, яны сваю мову не шануюць, і можа з імі трэба неяк распрашацца. І кожны год тысячы беларусаў яны лішаюць ВНЖ, яны лішаюць працы, каб толькі гэтыя беларусы не ехалі ў Літву і тут не працавалі, не дапамагалі літоўцам рабіць Літву гэтую лепей. Вось. І для гэта і патрэбен гэты палітычны прадстаўнік, каб гэты палітычны прадстаўнік мог прыйсці ў Сейм, ці прыйсці ў гэтую эміграцыю, ці знайсці там нейкіх адвакатаў либо арганізаваць сваю адвакацкую кантору, ці арганізаваць свой нейкі банк дапамогі, каб усе беларусы, якія лічаць, што іх права неяк там ушчэмлены, каб яны маглі звярнуцца да гэтага палітычнага прадстаўніка і папрасіць дапамагчы ў вырашэнні гэтых пытанняў. Таму што, напрыклад, тое ж самае лішэнне ВНЖ. Вось лішылі, ты, напрыклад, дальнабойшчык, ты працуеш, ты служыў беларускай арміі, і літоўская эміграцыя што табе кажа? Што так как ты служыў беларускай арміі, ты даваў прысягу Рэспублікі Беларусь. Таму ты для нас уяўляеш пагрозу нацыянальнай бяспекі, і мы табе лішаем ВНЖ літоўскага, едзь працуй у Польшу. Ці, ну, наогул там працуй недзе ў другой краіне, але ж толькі не ў Літве. А што мы можам на гэта адветіць? На гэта у нас ёсць адразу добрыя юрысты, которые пишут у суд заявление. Суд разгледжвае гэтае заявление і выносіць пастанаўленне, што міграцыя не права, што гэта парушэнне міжнародных законаў, што гэты чалавек ніякай пагрозы не прадстаўляе, таму што ён ніякі тэракты не рабіў, анкету запоўніў правільна, напісаў, што Крым украінскі, і ніколі нідзе не выступаў ні за якімі там прарасійскімі рэчамі, а просто працаваў, круціў баранку, і яго нема за што прызнаваць пагрозы нацбяспекі. І вось гэта магла бы рабіць усё Ціхановская з такімі грашыма, але ж нічога не зроблена. І можа, я кажу, што можа не патрэбна гэта беларусам, можа кожны сам ваюе з гэтай сістэмай. Але калі патрэбна, вы напішыце, што паставце плюсікі. Вось. Згодна пра Кіпр, браць прыклад. Вось. Які Кіпр, ну, нам, наша суполка, мы павінны адзін другога абараняць, дапамагаць, шукаць тых людзей і аднадумцаў, тых людзей пасіянарных, ад слова passion, якія хацяць пераменаў і ў сваім жыцці, і ў Беларусі, і палепшыць жыццё ў тых краінах, дзе мы жывем зараз, у Літве той жа. Вось, калі там нейкі там Кашунас выступіў там, сказаў, а мы давайте забаранім наогул, не будзем выдаваць ВНЖ беларусам і прыраўняем іх да расіян. Гэты прадстаўнік прыйшоў да гэтага Кашунаса всем і сказаў, ты, что ты такое нясеш? Ты ж уносіш разлад, ты сееш гэты раздор паміж людзьмі. Ты нейкі дурань ці што? І выступіў гэта ўсімі сказаў, і тады з'явіліся ўжо другія дэпутаты, якія сказалі, о, гэты прадстаўнік правільна кажа, што беларусы добрыя людзі, яны і працавіты, і працуюць, і закон не парушаюць, яны робяць Літву толькі лепш. Чаму мы іх павінны нейкай рэпрэсіі нейкія да іх прымяняць? І такі закон не прайшоў. А калі ніхто не можа за гэтых беларусаў заступіцца, тады, канешне, знайшлі самых слабых, не защищенный такой, как слой населения,
і давайте беларусаў кашмарыць і все бочки на іх каціць. Ну так, хлопцы, не будзе і дзяўчыны. Так не павінна быць. Ну, я як магу, як дазваляе мне час, мои там возможности, я пытаюсь гэтым змагацца з такім меркаваннем, і каб такога не было. Ну, не ведаю, хто яшчэ такое робіць, але ну, я так думаю, тая ж Наталья Ивановна таксама, хоць многа хто кажа, што нейкі там бруд пра яе, але ж яна таксама ведае з таго ж сеймаса, таго ж там депутатаў гэтай сеймы, она з імі размаўляе, і яна заўсёды кажа, наколькі я ведаю, што беларусы гэта сябры для Літвы, што беларусы могуць добра інтэгравацца, што беларусы вучаць літоўскую мову і размаўляюць на ёй, і беларусы становятся паўнаважнымі членамі літоўскага общества, ну, грамадства. Ось. І неважна, там грамадзяне яны зараз Беларусі, потым можа ім грамадзянства дадуць літоўскае, ці яшчэ там Польшы. Ну, але ж размаўляюць нават па-расейску, але называюць сябе беларусамі і знаходзяцца на праеўрапейскіх пазіцыях і стараюцца, намагаюцца стаць часткай еўрапейскага асяроддзя, еўрапейскага права і ўсё таго добрага, што ёсць тут в Европе. Вось такое Святослав, пытанне. давай будем заканчивать. Гадзіна 40. Дзякуй табе вялікі, што прыйшоў за эфір. Будзе яшчэ калі аказія, яшчэ пасядзім, паразмаўляем. Ось, скажы гледачам канала Народны рэпарцёр да пабачэння. Ось, будзем ісці класціся спадкі. Всім да пабачэння, дзякуй, што паслухалі, паглядзелі. Шукайце аўтападбор у Літве, Букі-Зікар, дапамагайце Сергею, дапамагайце Віталіку, дапамагайце усім тым людзям, якія не пужаюцца, якія ідуць па гэтаму шляху, якія шануюць беларускую мову, трымаюць у сэрцы гэтую беларушчыну і астаюцца добрымі людзьмі, такімі людзямі, і дапамагайце, і слухайце. Усім добрага вечара і ўсяго добрага. Да пабачэння. Паважанае спадарства, дзякуй вялікі. Так, сейчас я выключу. Так, ну, а я хочу сказать дзякуй вам за сённяшні вечар. Я думаю, что мы яго, ну, правялі не самым дрэнным чынам. Вось. Яшчэ раз хочу нагадаць, што, магчыма, хтосьці жадае трапіць да мяне ў эфір. Калі ласка, тэлеграм мой напісан пад відэа унізе. Вось, з задавальненнем паразмаўляем, раскажаце свае гісторыі, можа быць, свае погляды, пасядзім, пагаварым. Асабліва мне хочацца, каб у эфір прыйшоў чалавек, который бы расклаў і плюшкі, што тут добрае, што робяць нашыя дэмсілы. Таму што яны ўвесь час нападаюць там, пра мяне там всякое рознае. Я кажу, ну так давай запроси мяне да сябе. Кажаш, а я ж не знаю, хто гэта. Когніта, дзейнічаюць. Было вельмі прыемна паразмаўляць, таму што размаўляць заўсёды нужна. Правильно. Каб пачуць адно аднаго, трэба выслухваць розныя меркаванні. Мне там, ну што, ну ты лукашыст, лукашыст. Можа, мы там паразмаўляем, разумеем адно аднаго. Ну, напрыклад, я ўвогуле кажу. Вось. Дзякуй вялікі за данаты. Дзякуй вялікі за данаты, за ваши пытанні. Прабачце, што я сёння іх не пачытаў. Я асвойваю новую тэхніку, ніяк не магу прызвычаіцца, бо я калі захожу ў каментары на кампе, прападае карцінка майго госця, разумееце? Блін.
У вертыкалі. А ў вертыкалі, а скажыце, вам падабаецца ўвогуле вертыкальная карцінка? Проста яна ў "Ютубе", ён ее больш вертыкальную. Ну, таму што яны хочуць, каб людзі ў тэлефонах глядзелі. Вось вертыкальную они просто ў тренды подкидывают, там больше праглядаў. Всех с пятницы, сябры. Всё тады, сябры, до завтра. Завтра у нас с вірусам Віталём Кондратенко перадача света, што ты нясеш. Ось. Ну, а паслязаўтра буду разам са спадаром з Амерыкі, са спадаром Масютай прозвішча. І на гэтым тады да пабачэння. Канчаем. Амерыку. Вельмі добра, што адпусцілі нашых сяброў, дзякуючы ім, которымі знаю асабіста аднаго хлопца. Дзякуй Трампу, дзякуй Амерыцы. Мыць па сфера іх інтарэсаў і робяць тое, што мы не здолелі нашыя лідары. Да. Ну і, конечно,